Маленькая крама, забітая прадаўшчыца, краму абнеслі, скралі грошы, скралі алкаголь. Гэта гучыць вельмі жудасна. Ну, слухай, не ўсе ж людзі, якія выпіваюць, абавязкова ідуць кагосьці забіваць. Я нават баюся уявіць сабе, што было б, калі б я напілася. Але з іншага боку, калі так падумаць, шмат маіх сяброў, шмат хто з іх рос без бацькоў. І яны чамусьці, не сталі забіваць людзей. Думаю, што калі б мы запыталіся ў беларускіх міліцыянераў, як гэта робіцца, яны бы табе проста адпавялі, што гэта вельмі романтычная праца. Паважаная спадарня Ірына. Што спадарня Воля? Хачу вас спытаць, а як вы ставіцеся да гарадскіх святкаванняў? Ты маеш на ўвазе ўсе гэтыя дні горада, святы перамогі, фестывалі. Як прыкладна, як да навальніцы, да снегападу, да яшчэ чаго-небудзь. То бок я не магу гэта адмяніць. Гэта натуральная частка жыцця, але удзельнічаць у гэтым мне не вельмі хочацца часта. А чаму? Бо яны ўсе аднолькавыя. Заўсёды стаяць на плошчы Леніна на савецкай гэтыя палаткі з півам, квасам, кока-колай, заўсёды прадаюць шашлыкі вечныя, за которыми заўсёды стаяць калейкі у чэргі жуткія проста. Это салодкая вата, это дзеці вечна выюць, што я нешта хачу, а мамы на іх крычаць: дай павесяліцца. І трохі я не бачу, што мне там рабіць на гэтым свяце. Яшчэ калі з фотоапаратам пабегаць, там нешта напісаць, інтэрв'ю взяць, то ок. А так я не разумею, як там весяліцца. Твоя пазіцыя зразумела? Я думаю, што табе няма чаго рабіць на гэтых святах, бо ты не п'еш алкаголь. Я нават баюся уявіць сабе, што было б, калі б я напілася на свяце. І не думаю, што гэта я не ведаю, як бы гэта магло скончыцца. Ці я б заснула пад кустом, ці я б пашла крушыць і ламаць усе стойкі навокал. Сёння мы з тобой перанесемся ўсё ж такі на адно свята горада. Гэта быў дзень горада Ліды. І адбываецца гэтая гісторыя 15 верасня 2013 года. Я думаю, там не шмат было людзей, которые не ўжывалі алкаголь на свяце. Ліда, піва, водка без піва, деньги на ветер. Вот нешта такія у мяне пачынаюцца асацыяцыі, але ты працягвай, як яно было. З аднаго боку, мне хочацца сказаць, што за стэрэатыпы такія, але я памятаю, што кожны раз, калі я прыязджала ў Ліду, гэта звычайна быў Лідбір, фестываль піва, і не выпіць хаця бы бакал было неяк дзіўна. Ад сёлетняга года это ўжо можна, бо Лідбір скончыўся, і зараз у нас хардфест. Гісторыя я распачну з таго, што мужчына занепакоіўся, што ягоная жонка неяк доўга не вяртаецца з працы. Яна працавала прадаўшчыцай у краме, прытым, што ён перад сканчэннем смены ёй нават паспеў патэлефанаваць, ён спытаўся, ці ўсё добра. Аднак яна чамусьці перастала адказваць на званкі, і неяк яна вельмі доўга затрымлівалася. Тады ён разам з зяцем проста паехалі пад краму, паглядзець, што адбылося. І калі яны прыехалі, там ужо была міліцыя, хуткая, і хтось яму распавёў пра тое, што так-то і так-то прадаўшчыц у краме ўжо забілі. Вы прыехалі надта позна. Міліцыю выклікалі досыць хутка, таму што тое, што адбывалася, бачылі людзі з суседняга дому, яны ж выклікалі ментоў. Адна з жанчын давала паказанні, што яна бачыла, як з крамы выпаўзала прадаўшчыца на каленях, а хтосьці у чорнай куртцы ці байкі з капюшонам дабіваў яе па галаве чымсьці падобным на палку. То бок, карціна вельмі жудасная. Такім чынам злачынца забіў двух прадаўшчыц 45 і 56 год, скраў 35 мільёнаў рублёў і абнёс яшчэ сцелаж з алкаголем. Першае, што прыцягвае ўвагу, конечно, тое, што жанчыны былі не маладымі, яны працавалі. То бок такога звычайнага сама вінаватая не з'яўляецца, бо яны, напэўна, былі не ў кароткіх спадніцах, а ў нейкіх форменных халатах. У такім узросце наўрад ці яны самі чапляліся да вось гэтага мужчыны. То бок я не магу нават уявіць сабе, што яны маглі зрабіць такога, каб у некага з'явілася прычына іх забіць. Гэта адно, і другое, конечно, это мільёны. Наконт мільёнаў хочацца зрабіць маленькую рэмарачку. То бок на пачатку здаецца, што, напэўна, дзеля 35 мільёнаў. Двух бабуль забіў ужо рубль, а тут 35 мільёнаў. Але я адразу хочу пазначыць, што гэта не такая вялікая сума, бо нагадваю, што гэта 2013 год. То бок на сучасныя грошы гэта атрымліваецца прыкладна 3,5 тысячы рублёў. Адзінае, што курс тады быў даляра зусім іншы. То бок гэта было трошачкі меней за 4 тысячы даляраў, але тым не меней, мне здаецца, гэта не тая сума, дзеля якой варта забіваць людзей. Па факце гэтых двух забойстваў
забойства ўсё ж таки пачалі крымінальную справу, вельмі хутка склалі яго там нейкі партрэт, таму што было ажно дзве сведкі, адна, якая выклікала міліцыю, і іншая жанчына, якая ішла па вуліцы, там нібы яго ўбачыла. І у жыхароў Ліды складалася такое меркаванне, што на самай справе аператыўнікі працуюць вельмі сур'ёзна, таму што яны шмат каго апытвалі, шмат каго падазроных спынялі на вуліцы, і адчуванне, што вось-вось злачынцу зловяць, яно на самай справе было. Але прайшоў тыдзень, месяц, год, і так нікога і не злавілі. Гэта гучыць вельмі жудасна. Вельмі жудасна, бо ўжо ж блізкія да нас вельмі часы. Ужо хочацца, каб там нейкія камеры былі, і, напэўна, ўжо адбіткі пальцаў здымаць маглі. І Ліда не такі вялікі горад, это не мільённік, это не Чикаго, дзе можна згубіцца проста ў натоўпе людзей. Вельмі расчароўвае, што год прайшоў і няма аніякіх вынікаў. Наконт таго, што ты сказала пра камеры, я з табой тут згодна, таму што гэта ж заўжды такая дылема, дзе вось гэтая мяжа паміж маім асабістым жыццём і маёй бяспекай. Узнікае вельмі шмат пытанняў, калі камеры панапічканыя проста на кожным куце, а калі варта злавіць забойцу, то гэта чамусьці немагчыма. І не дапамагае чамусьці так. Як я ўжо сказала, што прайшоў год і так нікога не злавілі, але прыкладна праз год адбываецца новая падобная сітуацыя. Гэтым разам яна адбываецца ў 28 кіламетрах ад Ліды. Гэта была вёска Сялец. Вельмі падобная сітуацыя. То бок што значыць свята горада? Нет, не свята горада, але маленькая крама, забітая прадаўшчыца, краму абнеслі, скралі грошы, скралі алкаголь, скралі цыгареты. Каго лавіць незразумела, але на самай справе там усё ж такі яго злавілі ледзь не па гарачых слідах. Пачынаецца таксама падобна, што хлопец хваляваўся, што ягоная маці неяк доўга не вяртаецца з працы. Праз пэўны момант прыбег сабака, які пачаў вельмі моцна лаяць. Ён гэтага сабаку пазнаў. Гэтага сабаку жанчына падкармлівала ля крамы, і ён яе звычайна праважаў дадому. Хлопец не разгубіўся, апрануўся, пабег за гэтым сабакам. Яны беглі ў бок крамы, але ў пэўны момант сабака узбочыў у лес і пачаў неяк там выць. Хлопчык паглядзеў, што там некая лужа крыві, але нікога вакол не было. І ў выніку ён пабег у бок крамы. І калі ён усё ж такі падышоў да крамы, першае, ён заўважыў, што дзверы адчыненыя, а па-другое, ён убачыў мужика. Прытым мужика адносна знаёмага. Ён ведаў, што гэта там умоўны ягоны сусед, які не гэтак даўно пераехаў у гэтую вёску, і ўбачыў ён гэтага мужика з сякерай. Зразумела, што ён спужаўся, і гэты мужик пабег на яго проста. Але Алексей, так звалі сына забітай жанчыны, ён проста бег, пачаў крычаць, што ён зараз выкліча міліцыю, і неяк, гэты мужчына перастаў за ім гнацца. Як ты зразумела, ўсё ж такі міліцыю выклікалі, і зноў ён вярнуўся на тое месца, якое яму паказваў сабака. Там ён усё ж такі знайшоў сваю маці, у яе было шмат траўмаў, шмат крыві, але ўсё ж такі яна загінула, і ён прыйшоў занадта позна. Я нават не ўяўляю, што перажывае сын, калі бачыць вось такое праз пару мінут пасля таго, як за ім самім гнаўся чалавек з сякерай. І адзінае, што, конечно, сабачка, хочацца сказаць пра тое, што вось гэтыя браты нашы меншыя, яны хорошыя штукі, і вось дапамагаюць, падтрымліваюць. Хаця яны не ўмеюць рабіць цудоў, на жаль. Тым не меней, паказанні Алексея яны спрацавалі вельмі хутка, таму што літаральна праз некалькі гадзін міліцыя знайшла гэтага мужчыну, і яны яго знялі з цягніка, калі той накіроўваўся ў Баранавічы. Даволі аператыўна, насамрэч. Затрыманым апынуўся Іван Кулеш. Раней ён ужо быў судзімы за крадзеж, разбой і ілжывы данос. Вядома, што ён рос у дзіцячым доме. Маці ў яго загінула, калі яму было толькі 6 месяцаў, а тату ён ніколі не ведаў. Таксама ў яго ёсць брат, сестра, з якімі ён ніколі не спілкаваўся. Скончыў 9 класаў. Падчас вучобы у ПТВ быў асуджаны за разбой, затым сядзеў за крадзеж, і, вызваліўшыся, ён пераехаў у Лідскі раён. Сам ён у Лідзе прапісаны не быў, ён там жыў з некай жанчынай, і праз пэўны час у іх нават нарадзілася дачка, але адружаныя яны не былі ўсё ж такі, і праз пэўны час яны там неяк моцна пасварыліся, ён сабраў рэчы і з'ехаў у вёску. Прытым ён настолькі раптоўна з'ехаў, што яна нават пісала на яго заяву, што знік чалавек, дапамажыце, калі ласка, знайсці. Бачыш, вось ты кажаш пра дзіцячы дом, пра вось гэты разбой у падлеткавым практычна
узросце, конечно, ўзнікаюць адразу думкі, што прычына ў тым, што ў дзяцінстве не аказалася побач дарослага чалавека, который бы патлумачыў нешта пра жыццё, который бы расказаў, як трэба свае эмоцыі, пазітыўныя ці негатыўныя, выяўляць, як даваць рады з тым, што табе рве душу, і ты не знаходзіш рашэння вось проста зараз. Ніхто не сказаў, напэўна, што нельга забіваць. І я так подозреваю вось таго з тых маленькіх вельмі звестак, што мы ведаем пра гэтага Івана, што, напэўна, ён быў у калектыве, дзе ўсё даказвалі і вырашалі праз сілу. Магчыма, гэта вось было ў дзіцячым доме, магчыма, гэта было ў ПТВ, але проста яго паводзіны ў дарослым веку паказваюць, што ён проста не меў іншых патэрнаў, як сябе паводзіць. Тут мне вельмі цяжка сказаць, таму што ізноў жа мы пра гэтага чалавека нічога не ведаем. Да, заўжды хочацца навесіць нейкія стэрэатыпы на людзей, якія там жылі ў дзіцячым доме, ці без бацькоў, ці яшчэ неяк. Але з іншага боку, калі так падумаць, шмат маіх сяброў, шмат хто з іх рос без бацькоў. І яны чамусьці, не сталі забіваць людзей. Мабыць, хтосьці з іх выпівае, але не да такой ступені, каб, лезці ў разбой, ці скрадаць штосьці з крамы, ці кагосьці нават забіваць. І тут таксама вось пра тое, што гэта асаблівасць нашага лакальнага беларускага тру-крайма, што мы не ведаем нічога вось пра гэтых людзей, чаму яны да гэтай кропкі дашлі, то бок якія былі іх жыццёвыя сцежкі, што прывялі іх да забойства, што яны адчувалі. У нас няма такой інфармацыі ніколі. Мало таго, што ў нас няма адкрытых крымінальных справаў, журналісты ці даследчыкі не могуць паглядзець гэтыя дакументы, то яшчэ і мы, уласна, не ведаем нічога. Не таму, што мы цікаўныя такія, нам трэба гэта ведаць, а грамадства ці робіць вось работы над памылкамі, ці робіцца нешта сістэмна, каб вось такіх з'яваў было менш. Добра, давай тады вернемся да нашага затрыманага. Як толькі яго затрымалі, ён нічога адмаўляць не стаў. Ён адразу сказаў, што так, гэта я забіў гэтую жанчыну, то бок, ён увогуле не хаваўся, але што вельмі здзівіла міліцыянтаў, гэта тое, што ён вельмі хутка прызнаўся ў тым, што, дарэчы, вось тых жанчын у Лідзе па вуліцы Акрэсціна я таксама забіў. Тут гэтага ўвогуле ніхто не чакаў, хаця справа досыць падобная. Вось гэта для мяне дзіўна. Я не веру, што на этой першай справе ў Лідзе ён не пакінуў ні аднаго адбітка пальцаў. Не выглядае гэты чалавек на такога інтэлектуала, который все прадумаў, все схаваў, все зацёр і гэтак далей. Альбо там некага генетычнага следа. Я не разумею, чаму яго адбіткаў ці генетыкі не было ў некай базе. Чаму гэта не высветлілася? Не пешчэрны ж век, не каменны. Мелася ўжо тэхніка быць даволі развітай. І таму, так, гэта для мяне пытанне. З іншага боку, я магу табе сказаць тое, што там зараз нейкія тэхналогіі развітыя. Па-першае, гэта не азначае, што яны ў кожным куце маленькай краіны пад назвай Беларусь. Па-другое, я не гэтак давно высветліла, што на самай справе адбіткі пальцаў правяраюць там не камп'ютары, а іх правяраюць уручную. То бок гэта сядзяць людзі, якія глядзяць на два адбіткі і такія, здаецца, яны падобныя. Не, а пасля гэтага іх жа ўносяць камп'ютар. Да, але ўсё адно, гэта ідэнтычнасць выяваў ўжо зараз параўноўвае камп'ютар. То бок людзі іх першапачаткова апісваюць, то як там называюцца якія-небудзь все штучкі там, звільнікі, але потым гэта камп'ютарная праца, яна ўжо механізаваная даўно. Прынамсі, я так думаю, гледзячы дэтэктыўныя серыялы. Вось у тым-то і справа, дэтэктыўныя серыялы. Але тое, што мы бачым у серыялах, не адлюстроўвае рэчаіснасць. То бок усе гэтыя тэхналогіі, калі там з галаграмай нейкія штучкі ты можаш паглядзець з усіх бакоў, ці, напрыклад, калі хтосьці стараецца павялічыць выяву з верхаваных камер, і там, ведаеш, павяліш яшчэ ў 3 разы, калі ласка, і там неяк пікселі дадаюцца, і тэкст можна прачытаць на паперцы, і там адлюстраванне ў шафе паглядзець, ага, вось ён. Дарэчы, ведаю такі прикольны факт, што у Швецыі паліцыя і пракуратура Швецыі аднаго разу зрабілі такія заняткі кшталту дня адкрытых дзвярэй. Яны запрасілі ўсіх дэтэктыўшчыкаў, хто піша вось крыміналы і хто здымае фільмы, серыялы крымінальныя, і паказалі ім, як яны працуюць, для таго, каб яны ў сваіх мастацкіх творах не рабілі крыўдных памылак, на которые прафесіяналам глядзець просто
вочы кроўю сцякаюць. Яны сказалі, ну вот, калі ўскрываецца, то робіцца так. Гэты інструмент называецца так. А там допросы вядуцца вось так, а следства ідзе па всякіх алгарытмах. То бок, насколькі адкрытая сістэма, я пра гэта хочу сказаць. Думаю, што калі б мы запыталіся ў беларускіх міліцыянераў, як гэта робіцца, яны бы табе проста адпавялі, што гэта вельмі романтычная праца. Я думаю, што мяне паслалі на некалькі літар. Альбо, я не ведаю, я ніколі не спрабавала запытаць вось менавіта так, наўпрост. Ну, наконт таго, што ты кажаш, што не верыш, што ён не пакінуў аніводнага біялагічнага следу ці адбіткаў. На самай справе шмат хто з жыхароў Ліды таксама не паверыў у тое, што Іван Кулеш забіў вось гэтых жанчын з Акрэсціна. Ну, аргументамі былі тое, што ён не быў прапісаны ў Лідзе. Дзіўна, што яго так доўга не змаглі злавіць, што нібы павесілі на чалавека з падобным злачынствам яшчэ адзін вісяк. Аднак у якасці доказаў падчас следства былі ягоныя паказанні, былі следчыя эксперыменты, калі ён сам паказваў, як ён што браў, забіў, зрабіў. І таксама у якасці аргументаў прынеслі запісы ягонай размовы з сукамернікамі. Так што ён ім спакойна распавядаў пра тое, што да, я вось гэта зрабіў. Ну, таксама узгадваюцца нейкія 30-е гады, там, дзе прызнанне каралева доказаў. Мне не падабаецца сітуацыя. Я не апраўдваю, але вось сітуацыя мяне напружвае. Ну так, сітуацыя напружаная, але калі я паслухаць яго версію, што адбывалася 15 верасня 13 года, Кулеш сказаў, што ён пайшоў у горад святкаваць, да, ён досыць шмат выпіў, і ў пэўны час ён захацеў выпіць яшчэ, але ў яго скончыліся грошы. Спачатку ён думаў проста сцягнуць каго-небудзь гаманец ці сумку, але неяк падыходзячая ахвяры не знайшлося. Ён тады ўжо сышоў з цэнтральных вуліц, пайшоў па завулках, і такім чынам ён неяк забраў вось на гэтую вуліцу Акрэсціна, убачыў гэтую краму. Я разумеў, што крама закрываецца, але святло яшчэ гарыць. У яго раптоўна проста склаўся гэты план пра тое, што, зараз жа можна проста напалохаць гэтых прадаўшчыц, узяць усё, што патрэбна, і збегчы. Ён знайшоў некую металічную трубу для штакету. Галоўныя дзверы ўжо былі зачыненыя, таму ён пайшоў праз службовы ўваход. І спачатку яго сустрэла адна прадаўшчыца, ён яе адразу па галаве стукнуў, пераступіў, тое ж самае зрабіў з другой і адразу накіраваўся да сцелажу з водкай. Ён ледзь не залпам выпіў одну бутэльку, і пасля гэтага ён проста азвярэў. Ён вырашыў, што будзе добра яшчэ і вынесці касу, што можна ўзяць нейкія бутэлькі з сабой, а прадаўшчыц ён усё ж такі вырашыў дабіць, таму што гэта ж сведкі. І адразу пасля гэтага ён накіраваўся ў бок вакзалы, сеў у першую маршрутку, якая прыехала, і такім чынам ён апынуўся ў Дзітве. І там недзе ля прыпынку зрабіў некую схованку, куды паклаў усе гэтыя грошы, там нейкія бутэлькі. Пасля вярнуўся дадому, каб засціраць рэчы ад крыві. Сітуацыя вельмі прымітыўная, вельмі прымітыўная. То бок чалавек на месцы проста вось абсалютна проста таму, што яму хочацца выпіць. Дарэчы, гэта пытанне да алкаголю на святах горада, адно з такіх пытанняў вось, і пра увогуле алкагалізацыю. Ну, слухай, не ўсе ж людзі, якія выпіваюць, абавязкова ідуць кагосьці забіваць. Дзякуй і на тым. Скрадзеныя грошы ён усё ж такі страчаў паступова, таму што ён не хацеў, каб хтосьці заўважыў, што у яго адкульсьці ўзяліся грошы. Але, як я ўжо сказала, на той момант 35 мільёнаў гэта была не такая вялікая сума, і яны ў яго разышліся прыкладна за паўгады. Разышліся яны хутка, таму што прыкладна праз 2 месяцы пасля забойства, якое ён учыніў, у яго нарадзілася дачка. Ён пачаў вельмі шмат выпіваць і ў выніку ўвогуле кінуў працу. Зразумела, што ягонай грамадзянскай жонкі і яе бацькам гэта не спадабалася, і яны пачалі вельмі шмат скандаліць праз гэта. Аднойчы ён паехаў у Баранавічы, сказаў, што на медкамісію, але на самай справе ён проста паехаў прапіваць астатнія свае грошы, і калі яны там скончыліся, ён не прыдумаў нічога лепей, чым закласці ў ламбард ноутбук. Джонсу ён, канешне же, сказаў, што ноутбук скралі, але калі ён напісаў заяву ў міліцыю аб знікненні ноутбука, праз пэўны час высветлілася, што гэта быў ілжывы данос, і яго штрафавалі на 4,5 мільёны рублёў, якія ён так і не выплаціў у выніку. Ну вось мяне ужо напружвае сітуацыя, што гэты чалавек кожны дзень піў, пакінуў работу. У гэты час была цяжарная жанчына, і я ўяўляю сабе, як ёй было прикольна. І так, як бы і з пузам, і з малым дзіцем зусім нелёгка, і тут яшчэ такі падаруначак, который кожны дзень п'яны на работу не ходзіць. І
учыняе дома дэбошы. Ну, зразумела, ёй гэта не падабалася. Яны пачалі шмат сварыцца, і праз пэўны час ён зразумеў, што варта проста валіць адтуль, і ён з'ехаў да некага знаёмага ў вёску сельцы. Класнае рашэнне, правда, такое мужчынскае. Да. То бок кончыліся грошы, жонка нарадзіла дзіця, што рабіць? Валіць. Авіасейлс Мухасранск, купіць квіток. Калі ён туды пераехаў, да яго дайшлі чуткі, што яго шукае міліцыя. І на пачатку ён падумаў пра тое, што ўсё ж такі гэта праз забойства ў ліце, але пазней высветлілася, што гэта ягоная жонка напісала заяву аб знікненні чалавека, таму ён супакоіўся, і пасля ён даведаўся, што падазроны па справе забойству на Акрэсціна гэта быў нейкі гастрабайтер, і ён увогуле супакоіўся, што зараз гэты вісяк на гэтага гастрабайтера павесіць, і ён можа спакойна жыць далей. Мяне цікавіць заўсёды, чалавек забіў 2 жанчын, і яго хвалюе толькі тое, што на некага павесілі і яго не шукаюць. Вот я узгадываю школьную программу Достоевского и все вот эти преступления и наказания. Там як бы чалавек перажывае, што не можа жыць з гэтым грахом. А тут нормально сабе чалавек жыве, і адзінае, што яго хвалюе, што каб некага іншага за это пасадзілі. Ну, слухай, ёсць мастацкая літаратура, ёсць рэальнае жыццё. Так, ёсць true crime, пра который мы тут спрабуем гаварыць. І напэўна, што ў рэальным жыцці далёка не кожны забойца перажывае і хвалюецца як раскольнікаў, там замалівае свае грахі перад Господам Богам ці яшчэ штосьці. Ну, то бок, гэта такі вобраз, які нам малююць з дзяцінства, нібы вось не забівай, а то ты будзеш вось пакутваць як раскольнікаў. На самай справе, я думаю, што гэта не заўжды так. З'ехаўшы ў вёску, на працу ён так і не ўладкаваўся. Як ён казаў, ён выжываў за кошт таго, што ён сабіраў грыбы на продаж і дапамагаў суседзям па гаспадарцы. Ну, але вось адна з такіх дапамог была ў тым, што пасля таго, як ён чарговы раз выпіў, ён палез да суседзяў ва двор па яблыкі, убачыў, што там адкрытае акно, і праз вакно убачыў некую гідрапомпу, якую акуратненька скраў праз вакно, і на наступны дзень проста прадаў яе на рынку ў 6 разоў танней, чым яна каштавала. Тут пытанне вось для таго, што это можна зрабіць, што ў людзей, яўна ж людзі разумеюць, што калі нейкі маргінальнага віда чалавек прадае помпу у 6 разоў таннейшую, то узнікаюць пытанні, дзе ён яе ўзяў і чаму ён яе прадае, і тым не менш яе купляе. А ў той жа момант у мяне, напрыклад, у сябра прыкладна тыдзень таму скралі мабільны тэлефон, і калі ён ужо напісаў заяву ў міліцыю, там тэлефон быў уключаны, ён праз лакатар знайшоў, што гэты тэлефон зараз у ламбардзе. То бок, напэўна, чалавека, які працуе ў ламбардзе, не хвалюе, адкуль яму прыносіць гэтыя ўсе штукі. Напэўна, ось адзін і той жа чалавек яму там кожны тыдзень прыносіць новенькі айфон. Мабыць, пабіты, мабыць, стары, але прыносіць. Ніхто не пытаецца, да, там, типа, чаму вы вырашылі яго прадаць? То бок, мне здаецца, што так было заўсёды. Вось гэтае пытанне талерантнасці грамадства да яўных правапарушэнняў, вось яно мяне і хвалюе, яно сістэмнае. Вот яно не вырашаецца, яно становіцца прычынай шматлікіх парушэнняў, злачынстваў аж да забойстваў, як мы бачым. Але з іншага боку, я разумею, чаму так адбываецца, таму што калі ты галадаеш, вельмі цяжка думаць пра тое, што там недзе ў Афрыцы галадаюць дзеці. І той ж самы вось больш мелкімі маштабамі. То бок, чаму мяне мусіць хваляваць там, наколькі адэкватны чалавек вядзе сябе, калі я зараз задаюся пытаннем, як мне выжыць. Ну, то бок, у мяне мала грошай, і ад таго, што я здам гэтага чалавека міліцыянтам, мне, напэўна, асабіста лепей жыць не стане. А тое, што мы падзелім нейкія грошы там з помпы, якую ён мне прынёс на продаж, і я магу гэтую помпу яшчэ перапрадаць за большы кошт. Вось ад гэтага ў мяне будзе некая выгада. Ну, тут і зараз, але заўтра нешта ўкрадуць у цябе. Ну, глядзі, гэта не гарантыравана. То бок, ізноў жа... Бачыш, вось мы чаго дашлі? Да таго, што людзі не хочуць глядзець на крок наперад. Умоўна, калі б я была ўпэўнена, што мой сусед не будзе ў мяне красці, я б яму магла неяк дапамагчы. А калі я ведаю, што мой сусед мяне будзе абкрадаць сістэматычна, то я, можа, не ведаю, калючы дрот нацягну, там ці нейкія пасткі пастаўлю. То бок мы ператвараемся ад людзей у звяроў. Слухай, а ты вось чула пра такі эксперымент, калі перад дзецьмі ставілі там зефіркі ці нейкія цукеркі, казалі, што калі ты там дачакаешся і я вернуся, то я табе там 2 зефіркі. Эксперымент быў у тым, што там тыя дзеці, якія з'едалі ўсё ж такі зефірку і не дачакаліся там кантралёра, яны там па жыцці выраслі не такімі паспяховымі, як тыя, якія вось дачакаліся. Але праз пэўны час я даведалася, што гэты эксперымент, ён быў не зусім карэктным, так, таму што дзеці, якія маглі дачакацца кантралёра, яны
яны былі з добрых сем'яў. І то бок у іх самага дзяцінства была выбудавана гэтая сістэма, што калі дарослы табе штосьці паабяцаў, то ён гэта абавязкова выканае. І то бок, у дзяцей з дарослымі былі давяральныя стасункі. А дзеці, якія з'едалі гэтыя цукеркі, яны былі з не такіх перспектыўных сем'яў. І для іх гэта было пытанне выжывання. То бок, калі я не з'ем яе зараз, я яе ўжо не атрымаю, бо я ведаю гэтых дарослых. І, напэўна, частка грамадства, якая, не думае наперад, яны таксама сыходзяць са свайго досведу. То бок, ад таго, што мне там міліцыянт пацісне руку і скажа: «Малайцец, там, ты цудоўны грамадзянін», мне легче не стане. А ад таго, што я зараблю грошы ад гэтай помпы, я як мінімум 2 дні магу там, не ведаю, есці піць. Мне здаецца, ты зараз стала на пазіцыю адваката д'ябла, і проста як дзеці, которые упарта не хочуць згаджацца з дарослымі, даводзіш абсалютна неправільную некую там пазіцыю сваю. Ладно, давай вернемся ўсё ж таки да нашага забойцы, а дакладней да забойства, якое ён учыніў у лістападзе 14-го. У адрозненне ад першага забойства, гэтую прадаўшчыцу ён ведаў асабіста. То бок, калі першы раз гэта было некае там спантаннае дзеянне, то гэтым разам сітуацыя была такая, што ён ізноў жа быў несвярозны. Па нейкіх шутках, па словах аднасельчанаў, яны сказалі, што ён прайграў пэўную суму ў карты. І, напэўна, ён быў неяк расчарованы, ішоў там па вёсцы і ўбачыў, што крама, якая мусіла быць ужо зачыненая, усё яшчэ там гарыць святло. А вакол нікога. І ён хуценька збег дадому, узяў з сабой секеру і вернуўся ў гэтую краму. Прывітанне Раскольнікаву, Дастаёўскаму і школьнай праграме. Калі ён вернуўся ў краму, прадаўшчыцы там ужо не было, то бок яна краму зачыніла і пайшла дадому, але ён усё ж такі пайшоў за ёй і стукнуў яе па галаве зваротным бокам секеры. Калі яна павалілася, то ён парыскаў яе ў кішэнях, знайшоў ключы і вернуўся ў краму нармальна адкрыць дзверы. Вось, дарэчы, тут у мяне ўзнікае пытанне. Перад табой крама, у тебе ў руках секера. На халеру табе бегчы за жанчынай і скрадаць у яе ключы, калі ты з секеры можаш проста выламаць дзверы гэтай крамы. Сігналізацыя. Мы ж не ў каменным веку жывём. Справа ж у тым, што кругом тэхніка. Калі ён пачне ламаць замок, зазвініць сігналізацыя. Калі ён адкрые яе ключом, можна адключыць неяк там. Напэўна. Мая логіка такая. Я там не вельмі спрактыкаваная ў забойствах, але вось ёсць логіка трошкі. То бок атрымліваецца, што ў дадзеным выпадку тэхналогіі, наоборот, пагоршылі сітуацыю. То бок, калі б там не было сігналізацыі, то ён бы проста не забіваў жанчыну. Не факт. Мы ж не ведаем, што ў яго ў галаве. Такім чынам ён вернуўся ў краму, адмыкнуў яе ключамі, пачаў зноў жа выносіць касу, узяў нейкія цыгарэты, узяў алкаголь. Калі ён збіраўся выходзіць, ён сустрэў Алексея, сына гэтай прадаўшчыцы. І яму нічога не заставалася, акрамя таго, як за ім пагнацца пагражаючы, але ён яго проста спужаў, сам пабег у іншы бок, недзе схаваў усё скрадзенае і накіраваўся ў бок вакзала. Але, як ты ўжо ведаеш, яго перахапілі ў цягніку. Мне няма што сказаць. Я просто думаю пра сістэму каштоўнасцяў гэтага чалавека. Забіць дзеля чаго? Дзеля гарэлкі і сігарэт. Напэўна, ён думае, што такі лёс у яго выжывання. Напэўна, людзі некаторыя ўвогуле не хвалююцца пра іншых людзей, таму што «А хто пра мяне хваляваўся?» То бок выжываю мацнейшы. І гэтыя ўсе тэзісы з паблікаў ВКонтактіка. Шкада, што ў такіх людзей побач, асабліва ў дзяцінстве, не было дарослых, которые падзяліліся іншай сістэмай каштоўнасцяў. Яго на самай справе, і калі ён быў дарослым, такіх людзей не было. Таму што падчас суду ніхто са знаёмых, са сваякоў ці сяброў не прыйшоў на анівотнае паседжанне. І падчас суду ён не абраніў ні слова. У апошняе паседжанне суддзя зачытваў прыгавор каля 1,5 гадзіны. У выніку яму вынеслі смяротнае пакаранне. Яго таксама абвесцілі пра тое, што вы маеце права абскардзіць гэтае абвінавачанне, напісаць ліст да прэзідэнта, але Кулеш адмовіўся адразу. І ягоны адвакат патлумачыў пра тое, што ён разлічваў на тое, што у яго будзе смяротнае пакаранне. Ён сам лічыць, што такія рэчы не прабачаюць, што гэта пакаранне, якое ён заслугоўвае, і таму ён нават нібы не супраціўляўся. Ізноў смяротнае пакаранне. Бачыш, пытанняў у нас больш, чым адказаў.
Мы не ведаем, як бы мы не капаліся ў тых свабодна даступных матэрыялах, которые ёсць у сеціве, толькі якімі мы можам сёння карыстацца. Мы не ведаем, як ён прыйшоў і дзе прычына. Мы ізноў нібы як праполку робім, карэнне пакідаем у зямлі, а знімаем толькі лісцік верхні. Нібыта простое, што некага чалавека забілі, праблема вырашылася. Не, яна не вырашылася. Да гэтага часу шмат падлеткаў не атрымліваюць патрэбнай увагі ад бацькоў ці ад блізкіх. Да гэтага часу ў школе існуе булінг, да гэтага часу няма нармальнай псіхалагічнай падтрымкі для дзяцей і для дарослых у складаных сітуацыях. Да гэтага часу лічыцца, што калі жанчына нарадзіла ці ў мужчыны з'явілася там дзіця, то яны ўжо ведаюць, што з ім рабіць. А як мы бачым, не ведаюць яны. І гэтыя дзеці растуць на лес гледзячы, і потым яны ідуць забіваць просто таму, што хочацца есці, альбо скончыліся грошы на выпіўку ці на цыгареты. І тое, што некага забілі, праблему не вырашыла. Я не ведаю, каму стала лягчэй ад таго, што адным смяротным прысудам стала больш у Беларусі. Слухай, мне здаецца, гэтая сістэма, яна выбудавана ў нашым грамадстве, таму што калі людзі жывуць бедна, у іх няма часу на тое, каб разбірацца з псіхалогіяй, з экалогіяй, яшчэ з чымсьці. То бок, калі ў цябе пытанне выжывання, якое дзіцё? Калі я зараз не падумаю пра то, як зараз зарабіць грошы, нам не будзе чаго есці. І ад таго, што мне зараз прасцей на яго наразь, чым там быць з ім добры, але заўтра не з'есці нічога. Мне здаецца, некая такая логіка канструіруецца. І яна ва ўсяго грамадства. То бок, гэта не проста дзяржава, такі, у нас няма часу разбірацца з гэтым ёлупам, давайте яго просто заб'ем. Гэта нібы частка нашага менталітэта ўжо. І я з табой згодна, гэта не круто, гэта варта выпраўляць. Я, напрыклад, заўжды стараюся рабіць так, каб мне і паесці, што было, і неяк свае маральныя прынцыпы не пераступіць. Але, на жаль, гэта атрымліваецца не ва ўсіх. Патрошку свет змяняецца, і нам трэба не ківаць на пяшчэрныя часы і казаць, што альбо я заб'ю, альбо мяне заб'юсь, альбо я памру з голаду, а толькі глядзець на тых, у каго атрымалася. І насамрэч не такая ўжо бедная Беларусь краіна, каб дазваляць сабе вось так проста забіваць сваіх людзей. Я згодна, што ад таго, што ты заб'еш чалавека, больш шчаслівым ты наўрад ці станеш. Але пра тое, што у нас не ўсё добра ва эканамічным плане і што людзям на самай справе прыходзіцца выжываць, у іх просто няма часу займацца іншымі рэчамі, то тут я узгадаю твае словы з мінулай нашай перапалкі і сказаць, што не ўсе ж людзі тыя, хто бедныя, ідуць забіваць. Некаторыя ж ідуць на трэцюю працу працаваць, там наймаюцца, нешта яшчэ робяць, тлумачаць неяк дзецям, просяць дзяцей дапамогу, там ці яшчэ нешта. Магчыма, гэта не самыя ідэальныя варыянты, але калі ты бедны, забіваць гэта не адзінае рашэнне. Вось я ў гэтым проста ўпэўнена. Ёсць нейкія іншыя. Тут я з тобой поўнасцю згодна. Дзякуй Богу. Паехалі далей. Што было ў нашай гісторыі? То бок вынеслі смяротны прысуд. Ён яго абскарджваць не стаў, але ў той жа момант ён і не знайшоў моцаў выбачыцца перад сваякамі ахвяраў і пацярпелых. Таму сказаць, што ён раскаяўся, гэта ўжо, напэўна, не нам судзіць. Але на гэтым уся гісторыя скончылася. Мы таксама не ведаем, ці стала лягчэй людзям, которые страцілі блізкіх ад таго, што яго забілі менавіта. З аднаго боку, смерць гэтага чалавека ніяк не паверне жыцці гэтых трох прадаўшчыц, якіх ён забіў. Але, мабыць, адчуванне нейкай вендэты яны атрымалі, хто ведае. Мабыць. Не ведаю. Паважаныя гледачы, дзякуй, што даглядзелі гэты выпуск. Цісніце свае падабайкі, пішыце каментары, выказвайце сваё меркаванне, што вы думаеце наконт гэтай сітуацыі. І таксама, што вы думаеце наконт прычынаў такіх з'яваў, што да гэтага часу існуюць у нашым грамадстве, і што вы думаеце пра неабходнасць смяротнага пакарання для людзей нават за забойства. Да сустрэчы. Бывайце.